Хвала Христу, вітаю вас, уважаемые сябры, присутные тут у доме конференции католических епископов Беларуси, где находится головный офис официального католического интернет-портала «Католик Бай». Вітаю усіх, хто зараз долучається до нас, дякуючи прямої трансляції. Праз некалькі хвілін на 12 гадзіне будзе урачыста запущены электронный вариант літургіі гадзінаў на беларускай мове. Для значной частки вернікаў гэта прыгожая форма молитвы застаецца невядомай. Што такое літургія гадзінаў? Літургія гадзінаў — гэта агульная молитва, якую мае назву молитовная літургія рымскага каталіцкага касцёла лацінскага абраду, якая здзяйсняецца ў розныя поры дня, у розныя гадзіны. Гэта кніга, у якой змешчаны тэксты праслаўлення Бога. На працягу дня цэлебруюцца наступныя гадзіны: раніца і ютрань, молитва на працягу дня, увечары нешпары, на завяршэнне дня ці перад сном камплета. У любы час гадзіна чытанняў. Молитва на працягу дня мае тры варыянты, у залежнасці ад таго, у якую пару дня яна чытаецца: перад поўднем, апоўдні ці пасля поўдня. Некаторыя гадзіны могуць спалучацца. Касцёл абавязвае маліцца усімі пералічанымі часткамі літургіі гадзінаў або некаторымі з іх біскупаў, прэзбітараў і дыяканаў, а таксама кансекраваных асобаў. Такім чынам яны моляцца за даручаны ім народ і за ўвесь свет. Касцёл заохочвае светскіх вернікаў далучацца да цэлебрацыі усяго дзённага цыклу літургіі гадзінаў або яго часткі, не толькі падчас супольных цэлебрацый у парафіяльных і іншых супольнасцях, але нават маліцца літургію гадзінаў самастойна. Літургія гадзінаў складаецца з 4 томоў. Першы том, перыяд Адвенту, перыяд нараджэння Пана, быў выдадзены ў 2012 годзе. Другі том, перыяд Великага посту, святы пасхальны трыдуум, велікодны перыяд, выдадзены ў 2013 годзе. Трэці том, звычайны перыяд, тыдні ад 1 па 17 тыдзень, выдадзены ў 2016 годзе. Чацвёрты том, звычайны перыяд ад 18 да 34 тыдня. Зараз гэты том знаходзіцца ў працы, здзяйсняецца пераклад. Гэта вялікая і грунтоўная праца, перш за ўсё секцыі па перакладах літургічных тэкстаў і афіцыйных дакументаў касцёла пры канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі. Друкаваныя выданні з'явіліся дзякуючы падтрымцы айцоў капуцынаў. Электронны варыянт падрыхтаваны айцамі мар'янамі, і сёння мы прымаем удзел у адкрыцці гэтага электроннага варыянта. Паважаныя, надыходзіць час, просім нашага мітрапаліта, арцыбіскупа Тадэуша Кандрусевіча здзейсніць урачыстае адкрыццё электроннага варыянта літургіі гадзін і узначаліць супольную малітву. Открытие здійснено, митрополит выбирает отповедную годину, молитва апоўдні. Боже, приди мне на допомогу. Пане, воскреши меня на порятунок. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як була справді у Тебе завсюди, і на віки вічні. Амен. Аллилуйя. Уже настала 6 година, якая закликає щирим духом отдать хвалу и поклонение Пану, молитвами Створителя прославить. Бо вірникам у эту годину открывся шлях правдивого збавлення, Ахтяра благословенного баранка, и моц крижа Його зазяла. Светло Его яснейшее за полдень, и Он ласку сея небе промни солнце. Удячные за наше откупление, мы примем дар Его в наше сердце. Нехай это Христа наймилейший, и владару Божого створення, разом з Отцом і Духом сувершення, хвала Отцу всюди і навеки. Аминь. Небо и земля минут, а слово Мое не минут, скажет Пан.
Моя душа журится по Твоем избавлении, я сподяюся на Твое Слово. Знемогают ложь моя, Твоего слова не пытается, коли Ты сутешишь меня. Бо хоть я стал як мех сирот дыму, и не забыл Твои постановы. Койки темнейшие для Твоего судьи, коли Ты осудишь тех, кто преследует меня. Рабы выкопали для меня равновливцы, что сопротивляются Твоему закону. Все Твои заповеди правда, да поможи мне, коли меня преследуют несправедливо. Яны амаль не перемогли меня на земле, але я не покинул наказов Твоих. А вот при милосердности Своей оживи меня, и я буду триматься свідченням уснов Твоих. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Меня была спрадвеку теперь и завсёды, и на веки вечная. Аминь. Небо и земля минут, А слово мои не минуть, скажет Пан. Ты стал, Пане, прибежищем моим. Умацованный вежей слушать ворога. Почуй, Боже, мою просьбу, прислухайся до моей молитвы. С краю земли я вскликаю к Тебе, коли снемогая мое сердце. Уведи меня на недосягаемую скалу. Вот Ты стал прибежищем моим, умацованной вежей супроть ворога. Хочу навеки поселиться у Твоих шатры и ховаться у тени Твоих крылов. Бо Ты, мой Боже, выслуховываешь мои обетания и даешь мне спадщину тех, кто боится имени Твоего. Надай дни даден короля, нехай дружится его годы с поколения в поколение. Нехай он завсёды панує на троне перед обличчем Бога. Спошли милосердность и верность, ко ваховывали Его. Тогда я буду вечно опевать имя Твое, исполняющий день за днем свои обетания. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Я была спрадвеку теперь завсёды, и на веки вечные. Аминь. Ты стал, Пане, прибежищем моим. Умацованный вежей супроть ворога. Бережи мое життя, Пане. От страху перед ворогом. Пануй, почуй, Боже, мой голос, коли я скаржуся. Бережи мое життя от страху перед ворогом. Сховай меня от края злочинцев, от надолгу тех, кто чинит беззаконие. Навострили, як меч свои языки, пустили, як стрелы свои отрутые словы, как стрелять с засады у невинного. Я не стреляю из его нечаканно и не боятся, твердо тримаются злой задумы. Змовляються тайно поставить пастки, кажучи, хто нас убачить. Я не задумываюсь несправедливость, досконало обдумываю теорию. Не спостиглые нутро кожного человека и егоное сердце. Аби Бог устит их стрелою, и они нечаканно поранены будут, язык их не приведет их до упадку. Кожний, хто їх убачить, затрясе головою, і всі люди будуть їх бояться. Я не навесте справу Бога, і зрозуміють його учинки. По справедливим зрадується у Пану, і буде шукати прибіжища у нім, і прославляться всі праведні серцем. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. Як була спрадвеку, тепер і завсёди, і на веки вечные. Амен. Бережи моє життя, Пане, от страху перед ворогом. Будь моцний і мужний, заховуй накази Пана Бога Твоего, ходи по ягоних шляхах, заховуй постанови і заповіді, присуди і свідчення Його. Як написано у законі Моїсея, каб щастило Тобі во всім, що будеш робити. Глибоко поважані брати і сестри, удільники першої у історії сучасного костьола на Білорусі електронної молитви літургії годинів. Я сердечно вітаю усіх вас. Слово короткого читання, яке ми тільки що почули, узяте зі Старого Заповіту, з першої книги Володарству. І вони закликають нас жити поводле Божого закона, берегчи Божий закон
І гэтыя словы нагадваюць нам аб тым, што Божий закон з'яўляецца шляхам, які вядзе да шчасця чалавека. Вельмі часта мы клапоцімся аб зямных справах, вельмі часта мы клапоцімся аб суцяшэннях свайго цела, мы клапоцімся аб уладзе, мы хочам валадарыць. У той сам час мы забываемся аб тым, што мы толькі створаныя Богам, і мы павінны жыць паводле Божага закону. Гэта гарантія таго, што мы будзем будаваць шчасце тут, на гэтай зямлі, і прыйдзем у вечнае шчасце ў небе. Ёсць такі прыгожы аповед, калі адзін вельмі багаты амерыканец прыехаў у святую зямлю, і ён пачуў аб адным рабіні, які слыў святасцю свайго жыцця. Ён пастанавіў яго наведаць. Калі прыйшоў у памяшканне гэтага рабіна, ён быў вельмі здзіўлены. Ён убачыў стол, на стале ён убачыў Тору, Біблію, ён убачыў многа кнігаў, ложак, і крэсла, на якім сядзеў гэты рабін, і больш нічога. І пытаюцца ў яго: як ты так можаш жыць? Дзе твой тэлевізор? Дзе твой лэптоп? Дзе іншыя прылады? Як сучасны чалавек так можа жыць? А рабін спытаўся гэтага багатага чалавека: а дзе твае? А я знаходжуся ў дарозе. Рабін ему адказаў: я таксама знаходжуся ў дарозе. Усе мы знаходзімся ў дарозе, усе мы пілігрымы, мы з рукі Божай выйшлі і таксама ідзем у дом нашага небеснага Айца. І на гэтай дарозе Бог паставіў свае знакі. Калі мы выязджаем з Мінска, хочам ехаць у Гродно, у Віцебск, у Гомель ці ў іншы горад, мы павінны трымацца тых знакаў, дарожных знакаў, якія там пастаўлены. Трымацца, каб не заблудзіцца. Асабліва, можа, ў цёмную пару дня, калі цёмна, таксама, можа, ў лесе знаходзячыся, можа, калі недобрая пагода, мы павінны глядзець на гэтыя знакі. Але такая недобрая пагода ў нашым жыцці сёння, асабліва ў наш час, калі чалавек выракаецца Бога, калі чалавек жыве, як быццам Бога зусім няма, калі чалавек сам сябе ставіць на месца Бога і кажа: я закон, а не закон, які выдаў Бог. Я хачу жыць паводле свайго закону, а не паводле Божага закону. Гэта ўсё з'яўляецца менавіта прычынай многіх нашых няшчасцяў, прычынай многіх крызісаў, якія перажывае сучасны свет і сучасны чалавек. Сёння, можна так сказаць, прэзентацыя новай пастырскай праграмы ў касцёле ў Беларусі, менавіта запуск электроннага варыянта літургіі гадзінаў. Літургія гадзінаў, якая з'яўляецца малітвай касцёла. Гэта не асабістая малітва аднаго ці іншага чалавека, біскупа, святара, кансакраванай асобы, светскага чалавека, але гэта малітва касцёла. І калі мы молімся гэтай малітвы, мы уключаем саміх сябе у малітву паўсюднага касцёла. Мы молімся ў Мінску, але таксама людзі моляцца ў Нью-Йорку, у Вашынгтоне, у Варшаве, у Вільнюсе, у Маскве, у Петербургу і гэтак далей. Мы аб'яднаныя гэтай малітвай у адзіны наш касцёл. Сімвалічна тое, што гэтая інаўгурацыя гэтай праграмы, запуск гэтай пастырскай праграмы адбываецца у вігілію распачацця новага літургічнага года. Новага літургічнага года, які называецца Адвентам. Гэта часу чакання на прышэсце Пана, часу падрыхтоўкі да святаў Божага нараджэння і таксама падрыхтоўкі да другога прышэсця Пана у славе. Гэты час павінен быць часам радаснага чакання. І наша радасць сёння тым большая, што мы распачынаем гэты час, ужо маючы новы інструмент для нашай малітвы. Вернікі, не толькі вернікі, але таксама і вернікі дарослыя, але таксама і моладзь вельмі часта звярталіся да нас, да біскупаў, да святароў, таксама іншых. Калі нарэшце будзе брэвіярый? Яны казалі, можа, пра кнігу найбольш думалі, можа, для шведскіх кнігаў. Мы сёння ўдзячныя для капуцынаў, якія выдалі гэту кнігу, ўдзячныя для секцыі па перакладзе тэкстаў, афіцыйных тэкстаў касцёла. Аднак ёсць яшчэ і электронны варыянт. Сёння людзі, моладзь асабліва, яны не жывуць без смартфона. Смартфон як бы стаўся часткай іх жыцця, і вы павінны з гэтага карыстацца. На авансцэне Адвента знаходзіцца святы Ян Хрысціцель, які кажа: падрыхтуйце дарогу прыходзячаму Пану.
І менавіта малітва абрэвіярыя дапаможа нам у падрыхтоўцы гэтай дарогі, каб Пан прыйшоў у нашыя сэрцы і каб Ён там валадарыў. Каб Ён яшчэ раз нам прыпомніў у гэтай праўдзе, што мы павінны атрымацца гэтых духоўных, боскіх дарожных знакаў, якія Створца выставіў на нашым жыццёвым шляху. Карыстаючыся гэтай нагоды, хачу яшчэ раз падзякаваць для секцыі па перакладзе літургічных тэкстаў каталіцкага касцёла, якую ўзначальвае ксёндз канонік доктар Ян Крэміс. І таксама ўсёй камандзе, якая і тут прысутнічаюць некаторыя не маглі прыйсці. Гэта вялікая праца. У гэтым годзе мы выдалі, дзякуючы гэтай секцыі, дапамозе яе, таксама і выдавецтву «Про Христо», упершыню новы запавет. Гэта вельмі важна, вельмі вялікая важная праца. І каб не было б гэтай секцыі, не было б таксама і гэтай кнігі. Яна сёння ёсць. Я дзякую і айцам капуцынам. Яшчэ раз дзякую, заўсёды ім дзякую. Хачу сёння падзякаваць за выданне гэтай кнігі і хачу падзякаваць сёння асаблівым чынам айцам Мар'янам і айцу Андрэю Сідаровічу. Ён узначаліў гэтую каманду, якая падрыхтавала адмысловую праграму для таго, каб можна было здзейнічаць гэты праект. Я ўдзячны і нашаму галоўнаму каталіцкаму парталу ў нашай краіне «Католік Бай», які ажыццяўляе гэтую праграму. Можна кожны дзень зайсці, можна маліцца, дзякуючы гэтаму парталу, гэтай так патрэбнай малітвай. Ну і таксама дзякую для Радыё Марія, якое яшчэ зусім маладое, якое толькі нарадзілася паўгода таму, а ўжо так многа добрых акцый правяло. І сёння таксама праводзіць гэтую акцыю, каб мы маглі разам усе маліцца. Гэта не толькі малітва тых, якія сабраліся тут у пастаральным цэнтры канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі, але гэта упершыню агульна беларуская малітва літургіі гадзінаў. Дарагія браты і сёстры, асабліва дарагая моладзь, мы распачынаем новы літургічны год, і гэты літургічны год будзе прысвечаны моладзі. Яго дэвіз «Моладзь – гэта надзея касцёла і нашага грамадства». Карыстайцеся з гэтай прылады. У новы літургічны год з новай малітоўнай прыладай, якой з'яўляецца электронны варыянт літургіі гадзінаў. І няхай нам усім у гэтым благасловіць добры і міласэрны Бог. Амен. Вядзі мяне, Пане, сцежкай Тваіх запавядзяў. Молімся. Пане святловечнай любові, адарі нас палымяным духам і навучы любіць Цябе больш за ўсё на свеце, а братоў нашых Тваёй любоўю. Праз Христа, Пана нашага. Пан з вамі. Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна. Дапамога наша ў імені Пана. Няхай вас благасловіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Берите у руки электронный вариант и молитесь. Нехай добрый Бог благословить. Дякую всем. Дякую вам, эксцэлленцыя, за тое, што узначалілі малітву, за слова скіраванае да нас, за благаслаўленне. Зараз ксёндз канонік, доктар Ян Крэміс, старшыня секцыі па перакладах пры канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі, распавядзе нам пра інтэрнэт-старонку літургіі гадзін, каб нам не згубіцца і ўмець выбраць адпаведную гадзіну перад малітвай. Калі ласка. Першае, што мы бачым, як заходзім на гэту інтэрнэт-старонку, то назва літургія гадзінаў паводле рымскага абраду. Як ужо ксёндз Юрый сказаў, што ёсць 4 тамы, але паколькі гэта электронны варыянт, тут не будзе падзелу тамы. Гэта, можна сказаць, афіцыйная назва самой гэтай старонкі і таксама кнігі. Наступнае гэта капірайт канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі, бо так ужо ёсць праваладальнікам усіх тэкстаў з'яўляецца канферэнцыя біскупаў. Ну і адпаведна далей ёсць дапісана, што выкарыстанне тэксту літургіі гадзінаў з мэтаю выдання і перавыдання забаронена. Ну, забаронена настолькі, што калі мы
маем неабходнасць, што можам звяртацца да канферэнцыі біскупаў, а для гэтага ёсць таксама зваротная сувязь з адресам літургія католік бай, і гэта таксама адрес секцыі па перакладзе літургічных тэкстаў афіцыйных дакументаў касцёла. Таму можна на гэты адрес таксама пісаць. Галоўнай мэтай, якая была адной з галоўных мэтаў, было тое, што каб старонка была вельмі зразумелай і даступнай таксама для ўсіх, не толькі утаямнічаных святароў, сясцёр законных, але таксама каб кожны мог чалавек знайсці тую гадзіну, якую трэба маліцца і лёгка мог карыстацца. Таму тэксты будуць давацца на адзін дзень. То есть фактычна, калі мы маем сёння 2 снежня, то вядома на гэты дзень таксама мы можам выбраць любую з гадзінаў, которую мы у гэтым меню, якое ёсць з левага боку. Сёння ўвечары распачынаецца адвент, і мы бачым, што ўжо першыя нешпрыхты будуць таксама з першай нядзелі адвенту. Калі хтосьці жадае таксама маліцца нейкія іншыя тэксты, якія не з'яўляюцца абавязковымі, ёсць таксама ў верхнім правым вуглу, ёсць таксама неабавязковыя ўспаміны, дзе можна таксама будзе выбіраць для сябе тыя тэксты, якія можна чытаць, якія не з'яўляюцца абавязковымі на дадзены дзень самы. Таксама ў верхнім меню ёсць падзел на дыяцэзы, бо часамі у розных дыяцэзах ёсць таксама розныя святы, ўспаміны, і адпаведна выбіраючы можна будзе таксама выбіраць тэксты, якія будуць актуальныя для дадзенай дыяцэзы. Календар гэта таксама уласны календар дыяцэзы на Беларусі. Кожная дыяцэза мае таксама свае пэўныя святы, але таксама агульны календар. І тут таксама ёсць табліца першынства дзён. Часамі трэба таксама выбіраць, які дзень з'яўляецца важнейшым. Уводзіны. Гэта агульныя уводзіны. Так здаецца нам, што гэта можа проста адно слова, але за гэтым ёсць 284 пункты, якія расказваюць пра тое, чым з'яўляецца літургія гадзінаў, як трэба яе цэлебраваць, маліцца, што таксама выбіраць. І дэкрэты гэта таксама да кожнага тома, это акурат першы том літургіі гадзінаў, апісана, які гэта том, з чаго перакладаўся, хто перакладаў, калі быў зацверджаны канферэнцыяй біскупаў, хто таксама прычыніўся да выдання, і тут ёсць таксама такая гаворка, што абавязваюць карыстацца дадзеным тэкстам. То есть з гэтай даты, якую мы бачым, кожны том з'яўляецца абавязковым тэкстам для выкарыстання ў нашых дыяцэзах. Ёсць 3 тамы, як ужо казалі, 4-й том з'яўляецца у працы. Такім чынам выглядае гэта. Яшчэ ёсць таксама з правага боку такая сімвалічная арфа, на якую таксама, калі мы націскаем, можам таксама трапіць на католік бай. Не ведаю, чаму мы не можам трапіць. Павінны сама. А на католік бай у нас таксама ёсць з правым меню сама таксама літургія гадзінаў. Адпаведна, нажимаючы на гэтую, мы можам вярнуцца на старонку літургіі гадзінаў. З часам будуць таксама з'явіцца іншыя нейкія дадаткі, таксама нейкія іншыя інструменты кіравання, аб чым таксама мы будзем своечасова ўсіх вас паведамляць. Запрашаем да супольнай малітвы. Дзякуй, вялікі ксёндз Ян. Дзякуй усім, хто прыняў удзел ва ўрачыстым адкрыцці электроннага варыянта літургіі гадзінаў на беларускую мову. Дзякуй за супольную малітву. Нагадаю, што перайти да электроннага варыянта літургіі гадзін можна па спасылцы, якая знаходзіцца на экране, або праз сайт Католік Бай. З вами быў ксёндз Юрый Санько, прэс-сакратар канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі. До новых сустрэч на супольнай малітве. Хвала Христу.